Прывітанне, сябры! Сёння з вами мы пазнаёмімся з міфічнымі істотамі ці духамі. Бліжэй да штодзённага жыцця нашых прашчураў стаялі духі, добрыя і злыя. Гэтымі істотамі быццам была напоўнена ўся навакольная прырода, ад зямных нетраў да недасягальнага космасу. Людзі лічылі, што фантастычныя істоты насялялі палі, лясы, рэкі, азёры, балоты. Яны уладкоўваліся ў хатах, хлявах, лазнях, абжывалі гарышчы, коміны, туліліся пад печкай. На палях і лугах валадарыў палявік ці жыцень, аўсень. Ён клапаціўся пра добры ўраджай на палетках і сенажацях, выганяў з іх шкоднікаў. Палявік звычайна хаваўся на ўзгорку ля каменя, куста ці ў канаўцы. Зрабіўшыся страшным ценем, любіў палохаць людзей, са свістам і рыкам гнаўся за чалавекам, заманьваючы яго на санцапёк і там закалыхваў да непрытомнасці. Узімку палявік заносіў снегам канавы, каб падарожнік, збіўшыся са шляху, праваліўся ў іх і замёрз. Лічылася, што палявік баяўся макрэчы і надта няўтульна пачуваўся вясной і восенню. Каб падмануць людзей, ён набываў чалавечае аблічча, выглядаў то рослым светлавалосым хлопцам, то нямоглым вусатым старым. У лясах гаспадарыў лесавік ці лясун, пушчавік, баравік. Вялізны, у рост самых высокіх дрэў у лесе, барадаты стары, у звярыных шкурах на пакрытым поўсцю целе, з белым, як бяроста, тварам. Вушы ў лесавіка надта вялікія, большыя за галаву, адтапыраныя ў бакі, таму ён часта чапляецца за кустоўе і дрэвы, а потым страшэнна злуецца і шыпіць ад болю. Вочы ў ляснога гаспадара невялікія, свецяцца нават удзень. Рукі доўгія, моцныя, імі ён можа ахапіць за раз значны кавалак лесу, асабліва калі за некім гоніцца. Ногі ў лесуна тоўстыя, велічэзныя. Абуваецца ён па-свойму. Правы лапаць ці бот нацягвае на левую нагу, а левы на правую. Лесавіку прыслужваюць вятры. Калі ён куды-небудзь ідзе, наперадзе і ззаду яго равуць вятры, якія ўсё змятаюць на шляху гаспадара. Паваленыя дрэвы, высокія гурбы снегу людзі лічылі справай рук лесавіка. Ён часам спрыяў людзям, выводзіў з лесу тых, хто зблудзіў, паказваў грыбныя і ягадныя мясціны, наганяў у бок паляўнічага звяроў і птушак, выбіраў бортнікам месца для ўстаноўкі калод з пчоламі. Разам з тым лесавік часта здзекаваўся з чалавека, прымушаў яго доўга блукаць на адным месцы, мог пакараць за нядбайныя адносіны ў лесе. Таму людзі стараліся не гнявіць ляснога гаспадара. Яны ведалі, што каб падмануць лесуна, варта апрануць вывернутую сеітку ці кажух, а каб заблытаць свой шлях, трэба прайсці частку адлегласці задам наперад. Паўнаўладным гаспадаром чалавечага жытла быў дамавік ці хатнік, падпечнік, гаспадар. Яго ўяўлялі сівенькім дзядком у белай кашулі, падпярэзанай дзягай ці лыкам, з доўгімі валасамі, доўгай сівой барадой. Лічылася, што ён жыў у хаце, пад печкай ці пад падлогай або ў хляве. Тады яго часам называлі хлеўнікам. У кожнай хаце нібыта быў свой дамавік. Ён заўсёды лічыўся дбайным гаспадаром, ахоўваў дом, маёмасць, падтрымліваў агонь у печы, клапаціўся пра гаспадарку, карміў і песціў жывёлу, назіраў за хатнімі справамі. Пры апякунстве дамавіка ў хаце ўсё ішло сваім парадкам. Людзі стараліся задобрыць яго, бо калі ён раззлуецца, то будзе шкодзіць, біць посуд, перастаўляць хатнія рэчы, прынясе разлад у сям'ю, неўраджай на ніву.
Дамавік часта дазваляў сабе і пажартаваць. Скакаў па лавах у хаце, сенцах, стукаў у сцены, казытаў ці шчыпаў уночы соннага. Аднак ён заўсёды чула ставіўся да гаспадарскай сялібы, папярэджваў сям'ю аб няшчасцях, пачынаў па начах стагнаць, плакаць, завываць, моцна грукаць у дзверы. Разам з тым дамавік лічыўся надзвычай патрабавальным. За бескарыслівую дапамогу ён вымагаў пашаны і паслухмянасці ад гаспадара і яго сям'і. Не любіў, каб у хаце віселі люстэркі, маскі, пратэставаў супраць вясёлых і шумных гульняў, зборышчаў у хаце. Асабліва не падабалася дамавіку, калі ля парога ляжала кошка ці якая іншая жывая істота, бо яна замінала хадзіць з хаты ў сенцы і назад. Дзейнічаў дамавік звычайна ўночы, падсушваў збожжа, раздаваў сена жывёле, заплятаў коням грывы, ласкава гладзіў іх. Аднак, каб дамавіку падабалася жывёла, трэба было выбіраць кароў і коней пэўнай масці, пад колер барады гаспадара. Раніцаю дамавік палохаў пеўня, штурхаючы яго, каб той своечасова разбудзіў сям'ю. Часам дамавік, як здавалася нашым продкам, мог нават пераўвасабляцца ў вужа, змяю, жабу, ката ці сабаку. Духі акружалі чалавека паўсюдна. У рэчках, азёрах або вадаёмах, дзе вада ніколі не прамярзае, гаспадарыў вадзянік. Стары з доўгай барадой, доўгімі валасамі на галаве ў форме кліна, гладкай бліскучай скурай. Усё цела яго пакрывалі ці то валасы, ці то водарасці, паміж пальцаў перапонкі, рукі і ногі былі надзвычай доўгія. Вадзянік мог жыць толькі ў вадзе, на сушы ён гінуў, прычым ад яго цела заставаўся толькі шматок ціны ці водарасці. Калі ж гэты шматок укінуць у ваду, вадзянік зноў ажыве і будзе назаўсёды удзячны выратавальніку. Вадзянік, раз'язджаючы на соме, ірваў рыбацкія сеткі, раскрываў плаціны на млынах, падпільноўваў тых, хто купаўся, каб у любы момант забраць да сябе. Днём вадзянік звычайна адпачываў на дне, і толькі як сядзе сонца, ён пачынаў сваволіць. Злавіўшы ахвяру, ён доўга мучыў яе, цешыўся з яе адчайных спроб выплыць, пакуль яна, зрэшты знясіленая, не апускалася на дно. Дзяўчына-тапетніца станавілася русалкаю і мусіла аддана служыць свайму гаспадару. Мужчына рабіўся такім жа вадзянікам. Напэўна, найбольш пашыраным персанажам у беларускай міфалогіі з'яўляецца ваўкалак ці пярэварацень. Чалавек, ператвораны кім-небудзь ці па сваім уласным жаданні ў ваўка. Існавалі нібыта два віды ваўкалакаў. Ваўкалакі-чараўнікі, якія свядома прынялі аблічча ваўка, і ваўкалакі няшчасныя ахвяры, ператвораныя ў ваўкоў знахарамі-чарадзеямі ў знак помсты за што-небудзь. Першых ваўкалакаў людзі баяліся і ненавідзелі, бо яны былі страшэнна лютыя і драпежныя, горшыя, чым сапраўдныя ваўкі, і нападалі пераважна на людзей і асабліва на дзяцей. Зусім па-іншаму ставіліся да знахарскіх ахвяр, бо гэтыя ваўкалакі нібыта былі зусім ручныя, як хатнія жывёлы. Яны ніколі не палявалі на жывёлу ці чалавека і харчаваліся травой, каранямі, ягадамі, лістотай. Яны не гублялі чалавечых пачуццяў, не страчвалі памяці, захоўвалі здольнасць думаць і перажываць. Яны звычайна вельмі жаласна стагналі, як хворыя людзі. У такім зачараваным стане ваўкалакі жылі ад нямногіх дзён да некалькіх гадоў. Іх ніколі не ператваралі на ўсё жыццё. Беларускія міфы расказваюць пра духаў, часцей варожа настроеных да людзей. Духі засявалі палі камянямі, адбіралі ў кароў малако, насылалі хваробы і мор на людзей і жывёлу.
Усім вядомая казачная баба Яга сустракаецца ў многіх міфах. Гэта злая чараўніца, гаспадыня ўсіх ведзьмаў, страшная, чорная, раскудлачаная, заўсёды вымагала чалавечага хваравання. Дапамагалі ёй аднавокае ліха, страхалюдны карачун, усім вядомы яшчэ з ранняга дзяцінства Кашчэй і заўсёдныя спадарожнікі Ягі ліхаманкі. Гэтых сясцёр ліхаманак было 12, вечна галодных, агідных, кашчавых, злосных. Бязлітасныя ліхаманкі шукалі прытулку і спажывы ў чалавечых хатах, прыносілі хваробу. Няшчасны быў той, хто трапляў у іх кіпцюры. Кожная з сясцёр па-свойму даймала чалавека. Трасея трэсла, агнея паліла жарам, наганяла высокую тэмпературу, гняцея гняла і адбірала спакой і радасць жыцця, лядзея марозіла і калаціла ад холаду, ламея ламала ўсе косці, грудзей ускопвала ў грудзі, выклікала кашаль, глухея закладвала вушы. Самая страшная старэйшая сястра Навея. Калі ўжо яна ўваб'ецца ў чалавека, ён не мог разлічваць ні на які паратунак, мусіў пакідаць гэты свет, развітвацца з жыццём. Пазнаёміўшыся з персанажамі беларускай міфалогіі, вы, напэўна, пераканаліся, што нашыя далёкія продкі былі людзьмі надзвычай уражлівымі, з чулай душой, багатай фантазіяй і паэтычным успрыманнем свету. Міфы з'яўляюцца часткай багатай і самабытнай беларускай культуры. Непасрэдна са старажытных міфаў выраслі казкі, легенды, народныя песні. Міфы і сёння хвалююць пісьменнікаў, мастакоў, кампазітараў, якія выкарыстоўваюць міфалагічныя сюжэты і вобразы ў сваіх творах. Да пабачэння, сябры, да сустрэчы!